Пахвалёны Езус Христос. Чарговы наш урывак Святого Пісання, сёння каротенькі будзе. Евангелие Матвея, 9 раздел, вершы 18, тут трошку выбарачна будзе. Калі гаварыў з імі, падышоў да яго адзін кіраўнік і, пакланіўшыся яму, сказаў: «Дачка моя толькі што памерла, але прыйдзі, складзі на яе руку сваю, і яна будзе жыць». Тады Езус падняўся і разам са сваімі вучнямі пайшоў за ім. Калі Езус увайшоў у дом кіраўніка, ён убачыў жалейнікаў і ўзрушаны натоўп і сказаў: «Выйдзіце, бо дзяўчынка не памерла, а спіць». І насміхаліся з яго. А калі натоўп вывелі, ён увайшоў, узяў дзяўчынку за руку, і яна ўстала. Тады разышлася пра гэта пагалоска па ўсёй гэтай зямлі. Гэты тэкст яшчэ ёсць тут, пакуль Езус дойдзе дадому кіраўніка гэтага. Тут яшчэ па дарозе будзе аздараўленне жанчыны, але гэты тэкст мы прапускаем пакуль што. Вось, чым гэта аздараўленне такое цікавае, што Матвей вельмі кароткі ў апісанні гэтага цуду, таму што ён таксама ёсць і ў евангеліста Лукі, і ў Марка, і там намнога больш нюансаў, і увогуле карціна тады становіцца больш зразумелай. У Матвея, згадзіцеся, даволі дзіўна это выглядае, калі прыходзіць да яго нейкі кіраўнік, Марк і Лука кажа, гэта кіраўнік сінагогі, і кажа: «Дачка моя толькі што памерла, але прыйдзі, складзі на яе руку, і яна будзе жыць». Такое адчуванне, як бы ён верыў ва ўваскрасенне, хаця ўваскрашэнне Лазара, першае з ўваскрашэнняў такіх вось, чалавека яшчэ ў гэтым жыцці, яно адбудзецца пасля. І таму ўвогуле дзіўная такая рэч, што адкуль яго такія думкі, што вот яна памерла, ты ўскладзі руку, і яна будзе жыць. Нават Христос яшчэ не ўваскрос, як это такая несуразіца добрая. І цікава, што многія гэты тэкст увогуле не каментуюць аж так, што гэты чалавек верыць ва ўваскрасенне. Не, таму што якраз такі Марк і Лука, яны падаюць іншыя нюансы. Яны падаюць, што ён просіць яго, Хрыста, гэты кіраўнік сінагогі: «Прыйдзі ў мой дом, бо моя дачка памірае». Яна яшчэ жыве, але ўжо пры смерці. І калі Христос ідзе, то па дарозе выходзяць слугі ці нейкія там людзі і гавораць, што твая дачка ўжо памёрла, не турбуй настаўніка. І тады Христос гаворыць словы кіраўніку гэтаму сінагогі, гаворыць, што толькі вер, не сумнявайся, толькі вер. І тады адбываецца цуд, скажем так, цуд аздараўлення, цуд уваскрасення. Рускі пераклад, я ўжо не правяраў усе тэксты, канешне, пераклады, але рускі пераклад выдаецца, што ўжывае ў большасці адназначна, ўжывае, што дачка памірае. Беларускі пераклад кажа, што яна ўжо памерла, і упэўнены, што нейкая трошку не суразіцца, бо так нават цяжка тэарэтычна нават уявіць, што кіраўнік сінагогі раптам можа думаць пра тое, што Христос здольны ўваскрасіць. Чым яшчэ гэтыя тэксты паралельныя адрозніваюцца? Тым, што калі Христос прыйшоў у дом кіраўніка сінагогі, ён убачыў, што людзі плачуць, гэтыя жалейнікі ўсе, і кажа: «Выйдзіце». Калі натоўп выйшаў, ён узяў дзяўчынку за руку, і яна ўстала. Марк і Лука падаюць, што ён выгнаў усіх, акрамя 3 апосталаў, іх узяў з сабою. Гэта, канешне, былі Якуб, Ян і Пётр. А Лука яшчэ падае, што ён узяў бацькоў дзяўчыны.
То есть было 5 чалавек сведкамі гэтага цуду. Вось такая вось дробязь. Пасля яшчэ напісана, што насміхаліся з яго. Калі Христос сказаў, што дзяўчынка не памёрла, а спіць, усюды падаюць, што насміхаліся з яго. Ну да, тут розніцы няма. Вось. Насміхаліся з яго, ён узяў дзяўчынку за руку, і яна ўстала. Лука будзе казаць, што ён загадаў даць ёй паесці. І таксама і Лука, і Марк падаюць, што Езус, у Лукі напісана, наказаў нікому не расказваць, што адбылося, а Марк падае, ён строга загадаў ім, каб ніхто пра гэта не ведаў, і сказаў даць ёй есці. І цяпер цікава, глядзіце, ён забараняе, каб расказвалі пра гэты цуд, а Мацвей нам паказвае, што 26 верш, тады разайшлася пра гэта пагалоска па ўсёй гэтай зямлі. Карацей, калі сабраць усе гэтыя апісанні ў адну карціну, то бачна, што яны не пачулі людзі наказ ягоны. Зрэшты, як не першы раз, калі Христос просіць, каб маўчалі, не распавядалі, людзі гэтага не чуюць. Вось этот момант ён мяне заўсёды кранаў, таму што это трагічны момант. Таму што людзі, бачачы, якую міласць праяўляе Христос, якія цуды чыніць Бог, і адначасна людзі не здольныя пачуць, што ён іх просіць, яны не чуюць. Все адно, як это міма праходзіць, як все адно толькі рашыць маю праблему, а з Сынам Божым не сустракаюцца. Страшная рэч. Я думаю, што мы настолькі, як людзі, зацыкленыя на сваіх праблемах, альбо нават на сваёй пабожнасці, што людзі сапраўды размінаюцца з Божым Сынам. Таму што настолькі занятыя сваёй пабожнасцю, сваёй праведнасцю, каб самому сабе даказаць, што я нечага там варты, рашэннем сваіх тэмаў, настолькі патрэба гэтых цудаў, сілы Божай, што ў выніку вось это такая канцэнтрацыя на сабе, на сваіх патрэбах, што людзі не чуюць таго, што гаворыць Гасподзь. Ім нават не патрэбна гэта. Што яшчэ цікавага ў гэтым тэксце? Тое, што калі Христос кажа, што дзяўчынка не памерла, а спіць, з яго пачынаюць смяяцца. Традыцыя кажа, што гэта цуд васкрашэння. І найчасцей у розных перакладах Бібліі гэты ўрывак так і называецца. Многія каментатары, перш за ўсё айцы касцёла, яны ўсе пагалоўна разважаюць пра цуд васкрасення. І я вось што прызадумаўся. Не ведаю, калі для людзей стала вядомая такая тэма, як клінічная смерць. Я чамусьці думаю, што не выключана, што яна сапраўды не памёрла, што яна ўвайшла ў нейкую там форму клінічнай смерці, у нейкую форму. Гэта не памяншае вялікасці цуду, который учыніў Христос. Але можа ён сапраўды меў рацыю, калі ён казаў, што яна спіць, што яна не памерла. Цікава, што айцы касцёла пра гэта ўвогуле не разважаюць. Для іх адназначна, што яна памерла. Я так прызадумаўся, ці яны ўвогуле ведалі пра такія рэчы, як клінічная смерць. Наколькі тады вядомыя такія тэмы былі. Канешне, сучасныя каментатары, которые таксама, асабліва праваслаўныя, я карыстаюся рускамоўнымі каментарамі, канешне, яны ўсе базуюць на айцах касцёла таксама. Ніхто не падымае такой тэмы, што яна сапраўды магла спаць. Вось увайсці ў нейкую такую клінічную смерць. Альбо баяцца, пярэчыць айцам касцёла, калі яны пра гэта не думалі, то з якого перапуга мы тут нешта новае нібыта ўносім. Можа, таксама нейкі такі страх недзе прысутнічае. Канешне, некаторыя гавораць так, што, напрыклад, у Евангелі ад Яна ёсць такі урывак пра таго самага Лазара, калі будзе цуд васкрасення, і Христос ідзе да Лазара, свайго сябра, который хворы, і тады таксама гавораць Христу, што Лазар памёр. І Христос кажа такую фразу, што не памёр, а спіць.
што Лазар заснуў і мы ідём да яго. Да. Вот. І Христос, канешне, ўжывае гэтую фразу ў пераносным сэнсе, таму што Лазар ужо разлагаецца. І некаторыя кажуць, што вот, ну, нібыта падобна, да, што там, вот, што Бог называе смерць, што ён па-іншаму ўспрымае смерць, што Христос сном называе смерць. Сапраўды, для яго это не трагедыя, так як для нас. Для яго это пераход з жыцця ў жыццё. Да, канешне ж, Господь па-іншаму глядзіць. Ну, але я асабіста, не магу ставіць гэтае цуда аздараўлення побач разам. Усё-такі Лазар разлагаўся. Ужо казалі, не открывай могилу. Это ерундово, это благая идея открывать могилу. Да, он разлагается, уже воняет. А тут іншая тема, да, она толькі-толькі померла, да, вот. Ну. На вялікасць цуду гэта ніяк не ўплывае, гэта нюанс. Адназначна Христос учыніў цуд, который, навука не патлумачыць, там, да, што сапраўды то такое вось вмешательство Божие. То есть я не поменьшаю роль цуда. Просто так вот сам для сябе так прызадумаўся, што магчыма, не до конца справядліва мы яго называем цудам уваскрасення, бо можа сапраўды цуд аздараўлення, з такога сну. Это так, мае разважанні, чым просто дзялюся. Яшчэ больш мяне ўразіў іншы нюанс у гэтым тэксце. Паглядзіце, калі прыходзяць да Езуса і просяць яго аб аздараўленні, гучыць тэкст: «Дачка моя, няхай будзе, памірае, але прыйдзі, ускладзі на яе руку сваю». То есть як просіць аздараўлення ў Хрыста? Просяць, каб ён усклаў руку. І калі пан Езус прыходзіць, ён якраз такі гэтага не робіць. Як па мне, вось гэта я чамусьці звяртаю на гэта ўвагу. Да? Вось гэтыя рэчы, которые ў Пісанні таксама сустракаюцца, што вот людзі просяць ускладзі руку, як па мне, гэта такі паганскі характар. Канешне ж, габрэі гэта не паганская культура, але яны жывуць увесь час у асяроддзі вакол іх народы паганскія, сутыкаюцца з гэтымі рэлігіямі іншых народаў. І я думаю, што для іх, не думаю, я ўпэўнены, што для іх уплыў паганства – это праблема номер адзін. Яны ўвесь час Стары Запавет паказвае, як яны з гэтым змагаюцца, з гэтай спакусай ідалапаклонства. І вось гэтая схема, што сіла Божая праяўляецца вот тады, калі ты ўскладзеш руку, як па мне, гэта характар паганства. Канешне ж, я не пра тое, што нельга рукі ўскладаць, а пра тое, што Бог мае сілу, ён можа рабіць як хоча. Праз ускладанне рук, не ўскладанне рук. Паглядзіце, што робіць Христос. Ён не ўскладае руку, ён бярэ дзяўчынку за руку. Ён робіць не па-іхнаму. Каб паказаць, што сіла Божая, неяк так, яна ад яго залежыць, а не ад жэстаў. І гэта тэма сур'ёзная. Таму што калі, напрыклад, у некага з веруючых, я шмат такія гісторыі чуў, парваўся ружанец і людзі ў шоку. А што б это значыла? У некага згубіўся крыжык, некалі палезлі там купацца, адпачываючы ў Турцыі ці ў Егіпце ці яшчэ недзе. Крыжык згубіўся, ўсё ў людзей катастрофа, няшчасце. Не таму, што аж так любілі крыжык, это памяць, а таму, што вот многіх страх такі паяўляецца, што сіла Божая ўжо пакінула мяне, паколькі са мной няма крыжыка майго. Вот калі такі страх прыходзіць, што нам страшна, што парваўся ружанец, ці згубіўся крыжык, ці там, не ведаю, парваўся абраз, ці лопнула дошка нейкая там драўляная, я там абразы на дрэве раблю. Вось калі ў людзей такі страх раптам узнікае, прызадумайцеся, значыць, вы на тонкай мяжы ідалапаклонства. Таму што для вас вось гэтая сімволіка, яна становіцца ўсё адно як, не ведаю, як назваць. Да. Для мяне Бог, сіла паходзіць ад Бога. Бог дзейнічае праз святую ваду. Я бачыў шмат такіх гісторый і ў гэта веру. Але ён можа дзейнічаць абсалютна без вады, ён не залежыць ад вады.
Бог дзейнічае праз абразы, пасвечаныя рэчы, да, там праз крыжыкі, таксама я ў гэтым не сумняваюся ні грама. Але Бог мае моц і без гэтага дзейнічаць. Бог можа дзейнічаць толькі сваім словам, можа дзейнічаць, калі маўчыць. Вот это вот означае, што сіла паходзіць ад Бога. Паганскі спосаб мышлення, калі мы прывязваемся да жэстаў, да сімволікі, да нейкіх рэчаў матэрыяльных, да, і вот нам здаецца, вот без іх Бог не будзе дзейнічаць. Цікава, што некаторыя каментатары і таксама айцы касцёла, я так думаю, можа толькі я такі загонны, што я вот пра это пачынаю думаць, мяне это раздражняе тады, да, вот я думаю, што толькі я. Пачытаў, што не. Ян Златавусны, калі каментуе гэты тэкст, ён узгадвае 4 кнігу царстваў, 5 раздзел, 11 верш, аздараўленне Наамана сірыйца. І загневаўся Нааман, это палкаводзец, язычнік, каб ужо разумелі кантэкст. І адышоў і сказаў: «Вось я казаў сабе, што ён выйдзе да мяне і стане і будзе клікаць імя Господа, Бога свайго, і дакранецца рукой сваёй месца праказы і аздаравіць ад праказы». Нааман сірыец, палкаводзец паганскі, ён заразіўся праказай. І нехта з габрэяў кажа: «Ідзі ў Ізраіль, там ёсць прарок, папрасі, каб ён аздаравіў цябе». І Нааман сірыец, будучы язычнікам, паганінам, ён ідзе да прарока, хто там, Ілля альбо Єлісей, ужо сам не памятаю, і просіць аб аздараўленні. Ілля, выдаецца, і просіць аб аздараўленні, і ён чакае вот гэтых вось жэстаў, нейкага абраду, нейкіх спеваў, павінен ускласці руку і дакрануцца, а прарок яму кажа: «Акуніся ў вадзе Ярдан». І ён злуецца, проста пераказвае гэтую гісторыю. Ён кажа: «Няўжо я столькі ішоў, каб вот зрабіць такое нешта абсурднае? Няўжо ў маёй краіне, ў Сірыі няма рэкаў, каб мне ў этот Ярдан ванючку акунуцца, да ў мяне лепшыя там рэкі ёсць». А яму раяць: «Слухай, мы столькі прайшлі, цябе ж простую рэч просяць, ну зрабі ты гэта». Ён акунаецца і ачышчаецца ад праказы. Дык вось, калі б мы сёння ўбачылі, як ён гэта зрабіў, то я думаю, што многія кінуліся б у Ярдан, таму што думалі б, што гэта святая вада, которая ачышчае. І многія так робяць. Едуць у Ізраіль і вот так вот кідаюцца, і не знаюць, на што спадзяюцца, і чакаюць, і так далей. Да. А пытанне ў чым? Пытанне не ў гэтым жэсце, а вот так вот Бог рашыў дадзеную хвіліну. Это не пытанне, што ўсе так павінны рабіць. Это не пытанне, што Ярдан такі цалительны, назовем это так. Это пытанне таго, што Бог паказаў, што ён можа як хоча. Ну і Ян Златавусны ўзгадвае гэты тэкст, параўноўвае вось да гэтага жэсту чакання, што ўскладзі руку, да, і зараз нешта пачнецца дзеяцца. Ян Златавусны каментуе, проста шикарная фраза, працытую, на русской мове. «Люди грубые имеют нужду в видении и в вещах чувственных». Не хочу уже аж так углубляться, але мяне вот просто грубые ў сэнсе у нейкай ступені невежды ў веры, у нейкай ступені, которые не маюць жывых адносінаў з Господам і яшчэ не пазналі яго як Бога жывога і не ведаюць, што это Бог мае сілу, а не вода, ни абрада, ни руки. Люди грубые. Мне так сподобалося, так лягло мне это вот на сердце. Люди грубые, верой своей, познанием Бога, да. И они нуждаются, имеют нужду в видении и вещах чувственных. Ну, вот такий вот эпизодик, да. И поглядите, что Христос, так не робіць. Яго просяць ускласці руку, ён якраз таки гэтага не зрабіў. Мне асабіста вельмі падобна гэты эпізод да іншага здараўлення. Будзе ў Евангеліі ад Марка, напрыклад, 7 раздзел, 32 верш, 36. «Прывялі да яго глуханямога, прасілі, каб усклаў на яго руку». Бачым тое самае. «Адвёўшы яго далей ад натоўпу, ён усклаў
уклаў у яго вушы свае пальцы і, паслініўшы, дакрануўся да ягонага языка, паглядзеўшы на неба, уздыхнуў і сказаў яму «Эфата», што значыць «адкрыйся». Адразу адкрыліся вушы ягоныя і развязаліся путы языка ягонага, і пачаў гаварыць выразна. Тады Езус загадаў ім, каб нікому не казалі. Бачыце, як шмат падобнага. Як шмат падобнага ў гэтай гісторыі. Просяць, каб усклаў руку, і Гасподзь наш робіць так шмат усяго, толькі не ўскладае руку. Ён паклаў пальцы у вушы, паслініў, дакрануўся да языка, паглядзеў на неба, уздыхнуў, сказаў «Эфата». Так шмат розных дзеянняў, толькі не ўсклаў руку. І цікава, што Гасподзь адвёў гэтага чалавека ў бок. Таму што, это мой такі каментар, таму што я думаю, што людзі былі гатовыя пасля такога цуда усе пагалоўна крычаць «Эфата», плявацца, слюніць, клаць пальцы, у рот, на вушы. Я думаю, што вот так вот рэагуе паганскае мышленне. Христос адводзіць такого чалавека ў бок. І думаю, што тут у нас нешта падобнае. Христос не хоча, каб людзі былі сведкамі гэтага аздараўлення. Ён бярэ толькі самых блізкіх людзей, которые маглі нешта, магчыма, там перасэнсаваць. Цікава, што Іеранім, каментуючы, святы Іеранім, каментуючы гэты ўрывак пісання, ён кажа, чаму Христос не бярэ ўсіх, таму што людзі з яго насміхаліся, калі ён сказаў, што дзяўчынка спіць, а не памёрла. Яны сталі з яго смяяцца. І таму ён узлаваўся і ў наказанне за гэта не ўзяў з сабой, каб былі сведкамі цуду. Я думаю, што не. Канешне, не ў гэтым прычына. Думаю, што прычына ў нечым іншым. І што яшчэ мяне ва ўсёй гэтай гісторыі здзіўляе? Можа, я такі нераўнадушны да гэтых праяўленняў паганства. Я нават не хацеў ніякага больш тэксту на сёння браць з вамі. Такі каротенька, тут аздараўленняў далей трошку яшчэ будзе. Нават думаў, каб іх усіх разам узяць, але я ўжо не мог прайсці так павярхоўна праз гэты пункт. Так рэагую на гэтыя ўсе паганскія штучкі, которые таксама іх масава ў нас хрысціянстве ёсць. І што для мяне в гэтым тэксце недзе такое важнае, што я калі толькі гэта бачу, такія, мяне адразу беруць нервы. Каб мяне нехта сказаў, ускладзіце руку, я хачу, каб Бог аздаравіў, ці вы аздаравілі. Мяне як толькі гавораць, што вылечыце, мне ўсё адразу нервы бяруць. Не кажа, што памаліцеся, каб Бог аздаравіў, а калі пачую фразу «вылечыце маё дзіця», мяне адразу возьмуць нервы. Каб мне такую фразу сказалі «ускладзі руку і будзем чакаць цуда», мяне б узялі нервы, я б ужо не ўскладваў бы руку і, скарэй бы за ўсё б нават не пайшоў бы нікуды. Так я рэагую. Унутрана, магу здавіць у сабе, канешне, свой гнеў, але ўнутрана так рэагую. Паглядзіце, Христос это мяне здзіўляе. Што ён, я думаю, ён таксама усе гэтыя рэчы бачыць, але ён ідзе па іхнай просьбе, толькі ён робіць усё правільна. Ён не робіць па-іхнаму, як яны просяць. Ён робіць па-свойму. Выганяе іх, каб яны не бачылі. Ён робіць так, як лічыць правільна павінен зрабіць. Я думаю, таму што ён бачыць эту праблему паганства. Гэтая форма ідалапаклонства такая спецыфічная. І ён нічога ім не тлумачыць. Это мяне здзіўляе. Што, па-першае, яго не ўзялі нервы, так як бяруць мяне. Ён спакойна паддаўся на гэтую просьбу, пайшоў. І ён ім нічога не тлумачыць. Пытанне, ці яны нават дадумаліся, ці яны зразумелі нешта, я не ведаю. Я каментую сабе гэта так, што ўсё-такі змены сур'ёзныя ў чалавеку, яны адбываюцца не таму, што ты узяў і расказаў. Усё патлумачыў, раз усе зразумелі. Я думаю, сур'ёзныя змены – это вельмі, вельмі доўгі працэс. Эта ломка нашага мышлення, калі мы самі нешта пачнём разумець, сумнявацца, прызадумвацца, это такі даволі доўгі працэс. Магчыма, таму Гасподь наш нічога не тлумачыць, проста робіць, але робіць па-свойму, а не так, як чакаюць людзі.
І думаю, што Гасподь так робіць таксама з намі. Вот. На сілу мышлення людскога не зменіш. Пахвалёны Езус Христус.